7 сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько. Хвала Христу, вітаем вас, наши паважаныя радыёслухачы, а таксама тых, хто нас глядзіць праз YouTube-канал. І сёння мы працягваем цыкл нашых праграм «Сем сакраментаў касцёла» і вітаем у нашай студыі пробышчык касцёла на Залатой Горцы, Святой Тройцы, Святого Роха, ксяндза-каноніка Юрыя Санько. І весці праграму буду я, Надзея Бука. Хвала Христу, ксяндз Юрый. Хвала навекі, вітаю вас, паважаныя радыёслухачы, усіх вітаю, хто нас глядзіць дзякуючы Ютубу. Вітаем на нашых размовах пра сакраменты. Дзякуй за пытанні, якія да нас дасылаеце. І вось што тычыцца пытанню, нам прыйшло пытанне ад слухачоў, і вось як яно гучыць. А ці можа быць адзін хросны бацька ці маці? У нас была тэма якраз пра хрост, я нагадваю. Да, мінулая размова катэхеза у нас была пра хрост, і не на ўсе пытанні мы змаглі адказаць падчас эфіру. Таму адкажу на гэтае пытанне. Можа быць адзін хросны бацька альбо адна хросная маці. Кананічнае права нам гэта не забараняе. Калі мы выбіраем двух бацькоў, яны павінны быць абавязкова рознаполыя. Мужчына і жанчына. Таму пытанне слушнае, пытанне цікавае і канкрэтнае. Можа быць адзін хросны бацька альбо хросная маці. А ў вашай практыцы было такое, што была адна маці ці бацька хросная? Найчасцей здараецца гэта, калі адбываецца хрост дарослага. Таму што тады хросны ўжо выступае, можа, не ў такім разуменні, як у нас складваецца, але выступае як гэты сведка хросту, як той, хто падтрымлівае свайго хрэсніка малітоўна, перш за ўсё. І часта бывала так, што хросны бацька альбо хросны маці былі нават маладзейшыя за сваё хроснае дзіцятка. Такія таксама былі выпадкі. Цікава. Вялікі дзякуй вам за адказ, і мы вяртаемся да нашай асноўнай тэмы выпуску, гэта канфірмацыя. І вось першае пытанне, якую назву больш правільна выкарыстоўваць? Сакрамент канфірмацыі ці біжмавання? У чым адрозненне, ці ёсць яно? Калі ўзяць да сутнасці, то розніцы няма. І канфірмацыя, і біжмаванне мае тую самую назву падтрымання чалавека. Правільна на беларускай мове выкарыстоўваць канфірмацыя. Слова біжмаванне прыходзіць да нас з польскай мовы, у Польшу прыходзіць з чэшскай мовы, у Чэхію прыходзіць з нямецкай мовы. І мае, калі даслоўны пераклад, азначае бэльку, якая падтрымлівае дах. Калі мы возьмем слово канфірмацыя, канфірмацыон з лацінскай мовы, то яно таксама мае гэты сэнс утаемнічэння. Мы, размаўляючы зараз пра сакрамент канфірмацыі, сакрамент біжмавання, мы разумеем, адносячыся да нашых першых размоў, што гэта сакрамент хрысціянскай ініцыяцыі, вось гэтай таемнасці, які прымаецца адзін раз у жыцці, і чалавек прымаючы, гэта пэўны такі адцінак духоўнага ўзросту. Калі мы робім яшчэ можна сказаць, не больш глыбейшае свядомае утаемнічэнне ў справу нашага збаўлення. Дзякуй вялікі. А скажыце, якія ласкі атрымлівае хрысціянін, прымаючы гэты сакрамент? Супрацоўніцтва пачынаецца такое яўнае, свядомае са Святым Духам. Трэба сказаць, што ў каталіцкай традыцыі сакрамент канфірмацыі прымаецца пажадана прымаць яго, пачынаючы з 14 гадоў. Калі малады чалавек можа свядома вызнаць сваю веру, ведаем, што павінен адбыцца гэты пералом таксама ў духоўным развіцці. Вельмі часта у такой нават сваёй практыцы святарскай, служэнні сваім, вельмі часта, калі спавядаеш, асабліва перад вялікімі святамі, напрыклад, перад Пасхай, перад Божым нараджэннем, часам прыходзяць людзі, якія спавядаюцца, напрыклад, раз у год. альбо раз на якісьці час. І ты адчуваеш, што ў іх не адбылося гэтага пералому, што вельмі часта ў іх духоўнасць яна застаецца вось на гэтым дзіцячым разуменні.
гэта канешне трагедыя, таму што чалавек тады адносіцца да сваёй веры, тое, аб чым мы ўжо казалі, што больш такі рытуалізм атрымоўваецца, больш рытуалы, якіясьці знакі, а не глыбіня. Вось. Таму сакрамент канфірмацыі мае вельмі важнае значэнне, і важна, каб чалавек, прымаючы яго, ён разумеў, чаго ён шукае, каб ён задаў сабе пытанне, ці адбылася ў яго сустрэча з жывым Богам. Ці Бог для яго не з'яўляецца дагэтуль у яго разуменні якісьці добры і злы паліцэйскі, які за дабро узнагароджвае, выконвае якіясьці маі жаданні, а за зло абавязкова ён нас пакарае. І таму сакрамент канфірмацыі, бежмавання, ён прадугледжвае атрыманне гэтых дароў Духа Святога. Мы ведаем 7 дароў Духа Святога: дар мудрасці, дар розуму, рады, мужнасці, умеласці, пабожнасці і боязі Божай. Калі мы спынімся на кожным з гэтых дароў, то мы убачым, наколькі яны ахопліваюць не толькі чалавечае жыццё, нашае разуменне Божых ласк, якія Бог дае нам, але дзякуючы гэтым дарам мы ўключаемся ў вялікую справу збаўлення, у гэтую думку, у мэту, дзеля якой Бог стварыў сусвет, дзеля якой Бог стварыў чалавека. Мы, калі кажам пра дар мудрасці, гэта менавіта разуменне гэтай велікароднасці, велікадушнасці гэтага стварэння, што гэта Бог стварыў увесь сусвет, што Бог стварыў гэта дзеля чалавека, каб чалавек мог развівацца, каб чалавек мог атрымліваць тыя дары, якія Бог жадае і нястомна яму удзяляе. Калі мы кажам пра дар розуму, гэта дар, які дазваляе нам ацэньваць, які дазваляе нам рабіць ацэнку і называцца чалавекам. Таму што без розуму цяжка сказаць, калі не выкарыстоўваеш розум, цяжка сказаць нават на паводзіны чалавека, што гэта чалавечыя паводзіны. Калі мы кажам пра дар рады, гэта дар, які дапамагае нам распазнаць дабро і зло, які дапамагае нам узмацняцца ў сваім крочанні за Христом, у разуменні гэтага крочання. Знак мужнасці, у вызнаванні нашай веры, асабліва ў сённяшнія часы, мы павінны мець мужнасць. Мы павінны прасіць аб гэтым дары, каб умець адстойваць сваю веру, каб умець сведчыць пра маю веру і не баяцца, бо найчасцей мы баімся нават у кругу сваіх сяброў сказаць, што я каталік. Гэта не ідзе зараз мова пра тое, што мы павінны іх навяртаць, евангелізаваць, бо не кожны гэта зможа. Тое, што мы казалі, што вера гэта наше нешта патаемнае, гэта тое, што не заўсёды ты захочаш выносіць на якісьці на публічнае абмеркаванне. І таму мы павінны мець гэту дар мужнасці, дар умеласці, дар, які дапамагае нам развівацца ў нашым духоўным развіцці, пабожнасць. Вельмі цяжка сабе ўявіць чалавека веруючы, які не будзе чалавекам, які будзе практыкаваць, напрыклад, рэгулярны ўдзел у сакраментах, будзем размаўляць пра святую імшу, паглядзім, наколькі гэта важны сакрамент, гэта цэнтр нашага жыцця. І, канешне, дар боязі Божай. Вельмі часта мы, калі кажам пра страх, мы павінны разумець, што ёсць два віды гэтага страху у адносінах да Бога. Страх учыніць грэх, таму што я буду пакараны. І вось той дар, які нам дае дар Духа Святога, боязі Божай, калі я баюсь учыніць грэх, таму што я баюся пакрыўдзіць, прынесці боль таму, хто мяне бязмежна любіць, таму, хто мяне бязмежна адорвае сваімі сакраментамі, сваімі ласкамі, сваімі дарамі. І вось гэты дар боязі Божай, ён менавіта такі больш такі сапраўдны, шчыры, таму што я не чыню, не парушаю запаведзі, таму што баюся за сябе, а таму што я не парушаю запаведзі, бо я баюся прынесці крыўду таму, хто так бязмежна любіць мяне. Вельмі цікава, таму што часцей за ўсё чуеш тое, што баяцца менавіта кары Божай.
Дзякуй, вельмі цікава, аж заслухалася я таксама. Наступнае пытанне гэта, а калі сакрамент быў устаноўлены Езусам Хрыстом? Сакрамент канфірмацыі, сакрамент атрымання Духа Святога прынята разумець, што ён быў устаноўлены ў пяцідзясятніцу, калі Дух Святы сышоў на апосталаў пад выглядам палымнеючых агнёў, сышоў на апосталаў і Марыю. І ад гэтага часу пачынаецца, як бы мы кажам, дзень нараджэння касцёла, таму што апосталы выходзяць і пачынаюць дзяліцца Евангеліем, добрай весткай. Езус сказаў вельмі ясна: калі я адыйду, то я вам прышлю іншага суцяшыцеля, духа суцяшыцеля, які ўсяму вас навучыць. Вось. І таму менавіта гэты момант нараджэння касцёла, момант, калі мы асаблівым чынам кажам пра дары Духа Святога, момант, які перамяняе жыццё апосталаў кардынальна, таму што да пяцідзясятніцы яны збіраліся разам, яны былі разам, яны маліліся. Вось. Але вось гэты момант, калі яны сталі вестунамі, калі яны пайшлі абвяшчаць добрую вестку, калі яны пашлі дзяліцца Хрыстом з іншымі, вось гэты момант мы лічым устанаўленнем сакраменту канфірмацыі. Скажите, а хто можа прыняць сакрамент канфірмацыі? Прыняць можа сакрамент канфірмацыі чалавека хрышчаны, прымае сакрамент канфірмацыі. Калі мы кажам пра моладзь, пачынаючы 14 гадоў і далей, вось, канешне, чалавек павінен быць у сакраменце споведзі, павінен мець чыстае сэрца, каб адбылося гэты момант сустрэчы з Богам, супрацоўніцтва з Богам. Мы павінны мець адкрытае сэрца на гэтыя дары. Таму што каб яны дзейнічалі, каб яны мелі ўплыў на нашае жыццё, для гэтага мы прымаем гэты сакрамент у такім свядомым узросце, калі я магу, і калі я раблю ўжо свядомы дарослы выбар. Таму што калі казаць пра духоўнае жыццё, найчасцей ёсць такі падзел да 12-13 гадоў, калі мы кажам пра дзіця, што вельмі часта тыя ўчынкі, якія ён учыніць, яны несвядомыя, і ён робіць, не разумеючы, напрыклад, цяжкасць тых наступстваў таго альбо іншага учынку. Але калі мы кажам ужо ад 13 і далей узрост, гэта ўжо чалавек дарослы, чалавек, які прымае свядома рашэнне зрабіць той альбо іншы ўчынак. Ну так, сапраўды, таму што гэта ўжо падлетак і ўжо это ўжо дарослы чалавек, канечне, ўжо свядомае як бы прыняцце таго альбо іншага ўчынку, дзеяння. А чаму вось у нашых братоў праваслаўных канфірмацыя, прымаецца гэты сакрамент разам ужо з хростам, а ў каталікоў усё ж такі асобна? Тут мы павінны казаць пра два розных накірункі. У праваслаўных братоў, у праваслаўнай царкве сакрамент канфірмацыі прымаецца разам з хростам у дзяцінстве, таму што ёсць жаданне, каб сакрамент як найхутчэй пачаў дзейнічаць. Калі мы кажам пра нашу традыцыю, пра касцёльную традыцыю, мы кажам пра якасць сакрамента. Пра тое, каб чалавек, свядома прымаючы сакрамент, разумеў, што гэта сакрамент, які павінен узмацніць яго ў веры, развіваць яго веру. І толькі такая розніца. У нас сакрамент канфірмацыі прымаецца падчас хросту, калі адбываецца хрост дарослага чалавека. Тады адразу ідзе мова, і ідзе падрыхтоўка ўжо. Таму гэтая падрыхтоўка, напрыклад, катэхуменаў, тых, хто рыхтуецца дарослыя да прыняцця сакраменту хросту, яна даўжэйшая. Раней гэта быў увогуле цэлы год, і былі пэўныя нават ступені увядзення чалавека ў жыццё касцёла. Сёння мы кажам пра такую больш глыбейшую катэхезу, таму што чалавек павінен падрыхтавацца не толькі да хросту, але ён таксама рыхтуецца адразу да сакраменту канфірмацыі, рыхтуецца адразу да святой споведзі, таму што
мы ведаем, што хрост ён змывае грахі, але чалавек пазней пачынае жыць ужо такім сакраментальным жыццём, і ён ужо павінен быць падрыхтаваны і да споведзі, разумець важнасць сакраменту споведзі. Вось. Таму вось такія у гэтым адрозненне. Дзякую. А мы нагадваем, што сёння у нас у гасцях нашай студыі ксёндз канонік Юрый Санько, пробашч касцёла Святой Троицы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінску. Тэма нашага выпуску гэта сакрамент канфірмацыі. Вы можете нам дасылаць ваши пытанні па гэтай тэме на радыё Марыя, і наступным разам мы абавязкова адкажам на іх. Так, ксёндз Юрый? Ну, альбо зараз у прамым эфіры працуем, таму зараз можна таксама тэлефанаваць. Дзякуй, што нагадалі. Тэлефанаваць, альбо дасылаць непасрэдна зараз свае пытанні. І наступнае наше пытанне: чаму падчас сакрамента канфірмацыі мы можам сабе ўзяць нябеснага заступніка? Ну, у касцёльнай традыцыі так ужо склалася з цягам часу, што калі адбываецца новы этап у духоўным развіцці, ты бярэш сабе новае імя. Таму што імя гэта вельмі важны элемент у жыцці чалавека. Гэта як гэты штандар, як харугва, якую чалавек нясе праз усё сваё жыццё. Таму паглядзіце, наколькі чалавек становіцца безлікім, калі ў яго забіраюць імя. Мы бачым гэта, напрыклад, па тых жудасных падзеях, калі у канцэнтрацыйных лагерах чалавеку давалі нумар. Так. Ён ужо не лічыўся чалавекам. Да яго адносіліся як да рэчы. Вось. І таму гэты новы этап жыцця, ён прадугледжвае, і, па-першае, ты маеш яшчэ аднаго заступніка ў небе, такого, які апякуецца табою, заступаецца за цябе, але гэта таксама падкрэслівае тое, што я у сваім духоўным развіцці маю таксама новы этап у жыцці, і таму я выбіраю сабе новае другое імя, так, таму што мы не адмаўляемся ад свайго старога імя. Вось, таму маем ужо два імені. Гэта вельмі прыгожая такая традыцыя, і мне заўсёды гэта захапляла, калі ёсць такая вось магчымасць у каталікоў узяць сабе не толькі нябеснага заступніка, але і другое імя. А якое у вас другое імя, ксёндз Юрый? Мой нябесны заступнік з бежмавання — это Андрэй Баболя. Андрэй. Цікава. А колькі вам было год, калі вы прымалі сакрамент? Сакрамент канфірмацыі я прыняў у семінарыі на першым курсе. Як? На першым курсе ў 2001 годзе 25 мая. Памятаеце дату? Канешне, такія даты заўсёды памятаюць. Хрост, канфірмацыя, святарскае пасвячэнне — это даты, якія мы павінны памятаць, таму што калі касцёл становіцца не часткаю нашага жыцця, а нашым жыццём, тады і мы заўважаем гэта, напрыклад, калі адзначаем імяніны, калі ўшаноўваецца наш святы заступнік. Вось, калі праз яго заступніцтва мы праслаўляем Бога асаблівым чынам, варта памятаць такія даты, таму што, сапраўды так крыху і крыўдна, калі, напрыклад, людзі прыходзяць маладыя на падрыхтоўку да сакраменту шлюбу, і гэта запаўняецца пэўны пратакол, і там пытаецца, калі вы былі ахрышчаныя. Вельмі часта не помняць. Нават не ведаюць. Добра, калі захавалася, напрыклад, памятка са святого хросту, але калі не, то тады ўжо тэлефон сябру, як я кажу. Вось, я кажу, помаж зала, калі ласка, то яны тады ўжо пачынаюць тэлефанаваць бацькам, матулі найчасцей, таму што матуля ўсё ведае, памятае. Вось. Такія даты мы павінны памятаць, таму што гэта даты, якія непасрэдна звязаны з нашай духоўнасцю, і варта іх узгадваць і памятаць пра іх. Для вас гэта вось Андрэй Баболя, гэта было адразу такое вырашэнне, што менавіта ён ваш заступнік нябесны? Я лічу, што гэта я вельмі блізка да святого, таму што, па-першае, што ён быў вельмі моцна звязаны з нашымі землямі беларускімі. Это святы, які таксама быў звязаны з нясвіжскай парафіяй, з якой я родам, таму што некалькі гадоў быў там вікарыем у Нясвіжы. Вось. І, канешне, яго дзейнасць, яго ахвяраванне, яго на служэнне Хрысту, тое, як ён клапаціўся пра людзей, тое, як ён перажываў, яго называлі душахватам.
таму што ён не мог сабе уявіць свайго жыцця без таго, што ён дзесьці па пінскіх балотах пойдзе у вёску, да якой не даехаць. Вось. Таксама, будучы ў семінарыі, мы нават рабілі пастаноўку тэатральную пра Андрэя Баболю. Вось. І, гэта вельмі блізкі святы, гэта святы нашых земляў, і я хацеў, каб ён быў таксама маім такім асаблівым заступнікам. Я нездарма запыталася у вас пра вашага нябеснага заступніка Андрэя Баболю. Чаму? Таму што слухаючы вас і ты людзі, які яшчэ будуць прымаць гэтую сакрамент канфірмацыі, каб яны добра думалі перад тым, каб узяць сябе заступніка нябеснага, што каб пачыталі добра яго біяграфію, што гэта не проста такі выбар, што гэта вельмі важна. На гэта робіцца таксама акцэнт таго, каб чалавек не проста прыгожае імя сабе выбраў, а каб ведаў гісторыю, біяграфію свайго святога, таму што гэта вельмі важна. Каб ён адгукалася ў сэрцы яго. Так. Прабачце. І апошняе пытанне ў гэтым выпуску — гэта якія адметныя рысы літургіі сакрамента біжмавання? Увогуле, так пачынаючы увогуле, кажучы пра літургію, сакрамент біжмавання — гэта сакрамент, які ўдзяляе біскуп. Гэта таксама ў гэтым ёсць такая крыху, не столькі таемнасць, але такое перажыванне, таму што, можа, працуючы ў якіхсьці адміністрацыйных касцёльных структурах, ты часцей бачышся з біскупам. Чалавек, які прымае сакрамент канфірмацыі, ён, можа, не так часта сустракаецца з біскупам, і вось гэты кантакт з апосталам нашых часоў, ён вельмі таксама важны. Сакрамент канфірмацыі ўдзяляе у асноўным заўсёды біскуп. Калі ёсць большая колькасць, напрыклад, людзей, якія прыступаюць да сакраменту канфірмацыі, біскуп можа даць дазвол святару, які разам з ім будзе ў гэты дзень удзяляць сакрамент канфірмацыі. Альбо наогул даць такі дазвол, і святар сам удзяляе. Напрыклад, пры хросце дарослага святар заўсёды мае такі дазвол ад біскупа, каб пры хросце удзяліць таксама і сакрамент канфірмацыі. Адметнасць у тым, што ёсць у самім рытуале удзялення сакраменту, ёсць гэтыя адметныя такія як бы моманты, намашчэнне алеем хрызма, ускладанне рук, калі біскуп таксама перадае знак супакою. Але таксама ёсць такі момант, які вельмі цікавы, і калі біскуп выпрабоўвае, як бы так сімвалічна выпрабоўвае нас у нашай веры, у нашым, як бы у моцы нашай веры. Это такі лёгенькі удар па шчацэ. Ён, канешне, больш сімвалічны. Ніхто не кажа пра біццё там. Але вось гэтыя моманты, яны складаюць глыбіню сакраменту. Нават сама малітва біскупа над тымі, хто над кандыдатамі да канфірмацыі, яна адбываецца, што і усе святары, якія удзельнічаюць у літургіі, калі біскуп моліцца, прамаўляе слова, яны таксама выцягваюць рукі ў бок кандыдатаў і просяць моляцца ў цішыні, просячы з паслання Духа Святога на кандыдатаў. Дзякуй вам вялікія. Зараз, можа, ёсць нейкія пытанні да нас у эфіры? Няма пакуль што пытанняў, вы можаце іх нам дасылаць пазней, і ў наступных выпусках нашай праграмы «Сегм сакраментаў касцёла» мы абавязкова, ксёндз Юрый абавязкова адкажа на іх. Яшчэ раз хачу падкрэсліць, што гэта важны сакрамент ініцыяцыі хрысціянскай, гэта ўтаемнічэнне таемнасці. Вельмі крыўдна, калі чалавек жыве, як бы атрымоўваючы гэтыя ступені, прыступае да першай камуніі, прыступае да сакраменту канфірмацыі, а пазней сыходзіць з касцёла. Это вельмі балючы момант. І для мяне, як для святара, я заўсёды сабе задаю пытанне, чаму так адбываецца? У які момант мы, святары, катэхеты, не змаглі чалавеку паказаць жывога Бога? Таму што падлетак, які не знаходзіць адказу на тыя жыццёвыя пытанні ў сваім духоўным развіцці, вельмі так балюча, што я як духаўнік, я як святар не змог быць з ім побач у гэты момант. Не змог яму працягнуць далонь і паказаць, што вось ён жывы Бог, вось ён той, хто перамяняе тваё жыццё. І сапраўды для нас, як для духавенства, гэта вельмі важны
момант, што сакрамент бежмавання гэта важны момант для чалавека, але таксама важны знак для нас, каб мы можа у сваім служэнні, у сваёй катэхізацыі таксама не рабілі фармальныя катэхезы, праходзячы пэўныя моманты, бух, все прайшлі, все далі. Не. А ўсё ж, каб мы чулі вось гэтыя струны сэрца, душы чалавека, каб ён мог дапамагчы яму зрабіць гэты пераход да свядомага разумення, да свядомага супрацоўніцтва з Богам. І гэта сапраўды мяне так, як святара, вельмі часта турбуе і вельмі часта задаюць пытаннем, што рабіць, як дапамагчы чалавеку. Дзякуй вам за гэты клопат. Мы нагадваем вам, што сёння ў нашай праграме быў наш, гэта даже амаль што і не госць, а аўтар праграмы, ксёндз-канонік Юрый Санько, пробыш касцёла Святой Троицы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінску. Задавала пытанне я, Надзея Бука. Мы сустрэнемся з вамі ў эфіры ўжо праз 2 тыдні, але вы можаце вось гэтую праграму паглядзець на старонцы ў інтэрнэце Радыё Марыя, а таксама даслаць туды свае пытанні. Вялікі вам дзякуй на вельмі цікавыя адказы. Я сама заслухоўвалася. Вялікі дзякуй і вам, канешне, благаслаўлення і ўсім жадаю плённа перажыць гэты пост. Дзякуй вялікі. І, канешне, нават, я, можа, так шырэй скажу, што не толькі пра сакрамент канфірмацыі, бежмавання можам задаваць пытанні. Вы разумееце нашую, пасыл, што мы хочам праз усе сакраменты паразмаўляць, і таму можна дасылаць і пра іншыя сакраменты, каб мы ўжо уключылі іх у нашыя наступныя праграмы, калі будзем разважаць пра іншыя сакраменты. Дзякуй вялікі, да новых сустрэч, пахвалёны Ісус Христос. Векі вечныя. Амон. Сем сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько.